Напэўна, у кожнага з вас у жыцці бывалі моманты, калі боль, страх і адчай накатваюць з усіх бакоў, і становішча падаецца безвыходным. Быў такі перыяд у жыцці і ў мяне, і нават не адзін. Але з найбольшай сілай безлітаснасць лёсу я адчуў у гарадзенскай крытай, калі знаходзіўся ў тамтэйшых адзіночных камерах. Прайшоўшы праз гарадзенскую турму, я напісаў кнігу, якая так і называецца «Апавяданні з кішэняў. Гарадзенская крытая ў імёнах і тварах». У ёй я не проста распавёў аб тым, як я сядзеў, што там са мной адбывалася, але падзяліўся сваім досведам выжывання у бадай самых жорсткіх і суворых умовах майго жыцця. Я распавёў аб метадах псіхалагічнага ціску, якія выкарыстоўвае адміністрацыя гэтай установы. Распавёў аб тым, як я даваў рады таму псіхалагічнаму і фізічнаму тэрору ў гэтым жахлівым месцы, дзе пануе гвалт, а людзі паміраюць рэгулярна, літаральна на тваіх вачах. І ўсё, што напісана там, мае сябры, напісана не столькі для таго, каб мяне пашкадавалі ці ў чарговы раз распавесці, што такое беларуская турма, падаецца, усе ўжо аб гэтым ведаюць, а хутчэй для таго, каб, скарыстаўшыся маім досведам, вы змаглі пераадольваць цяжкасці і ў сваім жыцці, змагацца, перамагаць, а мажліва і ўбачыць штосьці ў сваім жыцці іншымі вачыма. Замовіць гэтую кнігу можна на маркетплейсе «Камароўка» у маёй інтэрнэт-краме «Радикс Лаб», адрас якой вы зараз бачыце на экране. Альбо купіць у Вільні у кнігарні «Кропка», у Варшаве у Цэнтры беларускай салідарнасці. Гледачы з Беларусі, калі вы хочаце прачытаць гэтую кнігу, вядома, на дадзены момант я не магу яе вам прыслаць, але вы можаце напісаць мне ў паведамленні канала, у маім тэлеграм-канале, і я вышлю вам электронную версію. Калі ласка, будзьце побач і ніколі не губляйце надзеі, як не губляў яе я. Будзем разам.